Вітаю. Вітаю усіх. Так, зараз я бачу, що лук пішов, треба його криху тут припинити. Так, зараз тут. Все, побачив, чому не дає мені почати ефір TikTok, тому що я опошнім часом у TikTok не стримив. А там, каб эту програму запустити, треба 25 хвилин відстрімити на тижні. Тому на дві платформи не тримається, буде, як звичайно, на одну. Але я там на тиждень зараблю ще стрім у TikTok, каб мець такі магчымасці і у TikTok. Бо я там наладкаваў гэтую праграму, такая ж, як OBS Studio, толькі там, уласна, для TikTok. Але не атрымалася штосьці там... Не атрымалася запусціць, таму што там трэба рэгулярна выходзіць у эфіры дзеля таго, каб всё гэта запускалася. Так, чат, ось бачу, працуе спасылка гэтая на чат, каб выводзіць яго на экран. Побольше не атрымаецца зрабіць, значит, ладно, будзе такіх памераў чат. Ось, вітаю ўсіх, хто ўжо далучыўся ў чаце, пакуль што там толькі Дар'я, Кіры і Паникс адзначыліся паведамленнямі для тых, хто святкуе Христосу Воскрес, хто не святкуе, той не святкуе. Напрыклад, я не святкую, я не рэлігійная асоба. Ось, таму і святы гэта усялякія, я нават і нерэлігійныя не вельмі-то святкую. Так, і яшчэ на мінулым гэтым я пабачыў, што мяне не вельмі добра чутна на мінулым стріме было, таму зараз я крыху дадам гэтага самага фільтру узмацняльнага. Ось так. Ось так, о, адразу жоўтенькае пачало залетаць, добра. Тэмаў, насамрэч, не так шмат было на гэтым тыдні, такіх, якія б хацелася б уздымаць. Ось, таму, в прынцыпе-то, я і абраў па сутнасці адну, але вырашыў яе так больш заглыбіцца, каб больш дасканала пра яе паразмаўляць і распавесці ўвогуле, што гэта да чаго і чым яно пагражае, і як гэта ўсё, в прынцыпе, уплывае на грамадства, і як грамадства мусіць на гэта рэагаваць. І тое, што адбываецца ў Грузіі, насамрэч, досыць такая паказовая сітуацыя, якая мусіць быць разабраная, таму што чамусьці, як я гляджу, ніхто не хоча пра гэта распавядаць. Ніхто не хоча распавядаць пра сітуацыю ў Грузіі, нягледзячы на тое, што, ну, як бы, это досыць істотная сітуацыя. Бо, напрыклад, тая ж Радыё Свабода беларуская напісала адзіны пост у іх быў пра тое, што там падчас пратэсту ў Грузіі было затрымана там 43 там, ці 63 чалавекі, і гэта ўсё. І толькі сёння ў дзень выйшаў другі пост, пры тым, што ўжо там амаль што 2 тыдні ўсё гэта працягваецца, выйшаў другі пост, такі напаў, такі памежны, я б сказаў, дзе папросту пісалі пра тое, што футбольная зборная Грузіі, таксама як і Украіна, выйшла на чэмпіянат Еўропы па футболе, які ў гэтым годзе адбудзецца ўлетку. Ось, што ўпершыню для гэтай зборнай адбылося з моманту атрымання сваёй незалежнасці, а ўвогуле для грузінскага футболу гэта ажно калі не памыляюся, з 81-го году, з 1981, калі тбілісская Дынамо выйгравала кубак кубкаў, ён тады называўся.
Ось, і ось артыкул свабоды быў просто про тое, што там футбалісты быццам бы пераўтварылі ось гэта ўсё на пратэсты. Свае заявы пра недовольства законам ператварылі на пратэсты. І вось гэтую быццам бы ось радасць ад выхаду на еўра ператварылі ось у такую ось, што вельмі все дрэнна. Але про все по парадку. Ну, не ситуація. Ситуація там серйозна, там може бути, як в Казахстані було, звісно, може, я перебільшую. Там може бути як в Казахстані, може бути і як у Росії, в принципі, адтуль закон гэты ўзяты. Ось, але пра ўсё по парадку давайте разбірацца. Калі будуць нейкія пытанні, удакладненні, або там яшчэ што-небудзь, або ўвогуле іншую тэму вы нейкую хочаце паабмяркоўваць, пішыце, таксама ўсё бачу, ўсё чытаю, про все распавяду. Ось, у меру сваёй дасведчанасці. Ось, пачалося ўсё яшчэ у сакавіку мінулага году, калі правяча партыя, якая мае большасць у парламенце Грузіі, называецца она грузінская мара, ці мрія па-украінскай, якая запрапанавала ў мінулым годзе законапраект, які так і называўся аб інагентах. Які там прадугледжваў адсочванне уплыву быццам бы іншаземнага на думкі і неўрадовыя арганізацыі у Грузіі, але тады пачаліся масавыя такія пратэсты супраць гэтага закону, і гэты закон як бы адвялі, не сталі яго прасоўваць далей, і пад уплывам грамадскасці вырашылі яго прыбраць з чытанняў і ўвогуле не разглядаць. Ось, у гэтым жа годзе зноўку ж сакавік-красавік, і зноўку ж пачалі гэты закон праштурхоўваць, быццам бы яго дарабілі, дапрацавалі і там змянілі, але па сутнасці ўсё, што змянілі, гэта гэтых самых назву самого інагентаў змянілі на асобаў, якія пад уплывам іншаземных там нейкіх рачэй, знаходзяцца, пад уплывам захаду, карацей, калі так дакладна ўжо казаць. Таму што па сутнасці ў законе нічога не змянілася, акрамя назваў і фармуляванняў. Што ж прадугледжвае саме гэты закон? Гэты закон прадугледжвае тое, што ўсе неўрадовыя арганізацыі мусяць быць, якія атрымліваюць фінансаванне недзяржаўнае, а недзяржаўнае гэта зразумела, што замежнае. Усе гэтыя арганізацыі неўрадовыя мусяць рэгістравацца у нейкім спісе, рэестры, не ведаю, як там гэта адбывалася, ці яшчэ будзе адбывацца, мусяць у гэтым рэестры рэгістравацца для сплаты падаткаў, і пры гэтым там яны маюць вельмі мала правоў. Бо прадугледжана, што калі такая арганізацыя мае фінансаванне з-за мяжы, то яе могуць праверыць у любы выпадак, у любы момант часу. Могуць прыйсці з праверкай, прычым там праверкі могуць даходзіць ажно да таго, што нават асабістыя дадзеныя працаўнікоў гэтай неўрадовай арганізацыі могуць патрапіць у рукі праваахаронцаў, то бишь перапіскі, чаты, доступ да ўласных там працоўных перапісак праз пошту электронную, праз сацыяльныя сеткі, месенджеры і гэтак далей. Карацей, поўны доступ пэўныя органы могуць атрымаць, дзякуючы вось гэтаму закону, калі ён будзе прыняты. Калі арганізацыя нейкая неўрадовая будзе прызнаная, што яна знаходзіцца пад іншаземным уплывам, а падставай для таго, каб
арганізацыя стала пад гэтым іншаземным уплывам, дастаткова проста іншаземнага фінансавання. Што ўваходзіць у сабе хавае гэтая фармулёўка іншаземнае фінансаванне. Гэта ў першую чаргу любыя грошы, якія надыходзяць арганізацыям з-за мяжы. То бишь усё, што не дзяржаўнае, не фінансуецца дзяржавай, яно ў любым выпадку фінансуецца з-за мяжы. Якога кшталту арганізацыі фінансуюцца з-за мяжы? Ну, на прыкладзе любой краіны мы можам сказаць, што ў першую чаргу гэта інфармацыйныя вытокі. Ну, гэта тое, што як бы першым прыходзіць у галаву, гэта незалежныя сродкі масавай інфармацыі, і гэтак далей. Па-другое, гэта усялякія сацыяльныя арганізацыі. На прыкладзе Грузіі, прынамсі з таго, што я чытаў, там выступала адна жанчына, якая займаецца правамі жанчынаў у Грузіі. Арганізацыя фінансуецца з-за мяжы і атрымлівае гранты таксама не ад грузінскага парламенту, а ўсё ж такі ад іншых міжнародных арганізацый. Арганізацыя займаецца тым, што абараняе правы жанчын. То бишь надае ім бескаштоўныя паслугі юрыдычныя, надае кансультацыі там па нейкіх сацыяльных пытаннях, па атрыманні сацыяльнай дапамогі і гэтак далей. Па заяве прэзідэнткі гэтай арганізацыі больш за 1000 жанчынам толькі ў мінулым годзе яны змаглі дапамагчы. І уявіце сабе, што такая арганізацыя папросту знікне. Таму што яна патрапіць у гэты спіс арганізацый, якія знаходзяцца пад замежным уплывам. Ну і шмат розных такіх арганізацый, ну, па сутнасці ўсе недзяржаўныя арганізацыі, то есть якія створаныя не дзяржавай, а іншымі нейкімі ініцыятарамі і ініцыятывамі, яны папросту, скажем так, стануць па-за законам. Таму што прынамсі з заяў кіраўнікоў некаторых арганізацый, якія я прынамсі чытаў, ніхто падпарадкоўвацца гэтаму закону, калі ён будзе прыняты, не збіраецца, ніхто рэгістравацца ні ў якіх спісах не збіраецца. І увогуле все гэта вельмі і вельмі сумна выглядае, калі так глядзець гэта збоку. Пры гэтым вельмі сумны той факт, што Грузія у шэрагу з Малдовай і Украінай пасля таго, як пасля пачатку паўнамаштабнага ўрвання, дзесьці бліжэй да лета 2022 году пачалі таксама, калі Украіну пачалі запрашаць ужо, пачаліся размовы пра запрашэнне Украіны менавіта ў еўрапейскі звяз. Тут раптам Грузія з Малдовай страпянуліся і ўзгадалі, што яны ўжо там колькі гадоў яны працуюць, спрабуюць, і ім ўсё не надаюць статус кандыдата. А тут такая Украіна прыйшла з ніадкуль, хуяк завод маяк, і Украіна кандыдат. А мы там грузіны, мы тут змагаемся ўжо там чорт ведае колькі, і мы не кандыдаты. Тады яны пакрыўдзіліся і вырашылі ўсё гэта адным пакетам тады ў еўразвязе зрабіць і надаць статус кандыдата Малдове, Грузіі, Украіне. Пры гэтым былі высунутыя пэўныя умовы, бо не просто так, нельга просто так па жаданню кіраўніцтва краіны папросту ўзяць і запрасіць ці дадаць гэтую краіну да еўрапейскага звязу. Бо краіна мусіць адпавядаць пэўным крытэрыям, пэўным жаданням, якія еўразвяз хоча ад краінаў сваіх уласна членаў. Таму ў Грузіі было тады высунута 12 таксама, як яны, не прэтэнзіяў, а 12 такіх рэчаў, калі можна так сказаць, якія ім трэба змяніць. 3 з іх, наколькі я памятаю, там былі зробленыя, гэта некаторыя рэформы
у пляне заканадаўства, але у астатнім неяк зрухі былі не такімі істотнымі. Вось. І зараз вось гэты самы закон пра уплыў і іншаземных агентаў, ось, ён можа гэта ўсё перакрэсліць. Пры гэтым кіраўнікі правячай партыі грузінская мара заяўляюць, што гэты закон максімальна еўрапейскі, бо ён там за празрыстасць, за дакладнасць і так далей, а ўсё што такое, яно ўсё вельмі справядлівае і таму яно еўрапейскае. Ось, насамрэч, нічога справядлівага еўрапейскага ў гэтым законе няма, як нічога справядлівага няма і ў заявах лідараў гэтай самай правячай партыі. Ось, таму што яны спрабуюць зараз усядзець на двух табурэтках, што вельмі складана, асабліва калі гэта, скажем так, як палюсы у планеты, якія папросту дзе адное супярэчыць другому. Ось, бо немагчыма абараняць незалежныя сродкі масавай інфармацыі, сацыяльныя праграмы, недзяржаўныя, у тым ліку, спрыяць свабодзе слова, спрыяць волевыяўленню грамадзян, і гэтак далей, і пры гэтым хацець там быць побач, не сварыцца, прынамсі, з Расіяй. Яшчэ больш дзіўна гэта ўсё выглядае ад краіны, якая страціла ў свой час Абхазію у 2008 годзе, прычым у ваенным сутыкненні з той же самай Расіяй. Ось, таму для мяне, прынамсі, гэта ўвогуле як нейкая дзікая дзіч выглядае, што краіна, якая ўжо ваявала з Расіяй і пры гэтым страціла свае тэрыторыі, працягвае зараз ўсё роўна нейкія рухі вось у гэты бок рабіць. Ну, вядома, што грошы яны ж, канешне, не пахнуць, таму я не ведаю, чым кіруюцца там людзі гэтыя, якія там у гэтай правячай партыі, але прыйшлі яны да ўлады зноўку ж на вось гэтых папулістычных заявах пра тое, зноўку ж пра тую Еўропу, пра тое, што вось мы там все свабоднае, все як у Еўропе, мы ў Еўропу і гэтак далей. Ось, з чым жа павязана зноўку ж актывізацыя вось гэтых самых законаў. Так а чаго дивно, туди постійно їздять росіяни пачками. Ну так, тому що, по-перше, туди без візи. Без візи можна льотати, їздити. Коли не помиляюсь, не потрібна віза в Грузію. Ну, ось, принаймні для російців. Ось, тому чому б ні? Та ж сама курортна зона. У Росії ж нема де відпочивати. У Криму-то вже не відпочивається. Ось, тому Грузія тільки зосталася. Ось, тому що там Сочі на всіх не хопить. Ось, і чому раптом ось зараз почалася гэта актывізацыя? Актывізацыя пачалася таму, што у кастрычніку гэтага года у восені ўжо адбудуцца зноў ж парламенцкія выбары. І ёсць верагоднасць, што правячая партыя, грузінская мара на гэтых выбарах могуць не атрымаць зноўку такую ж самую большасць, якую яны атрымалі падчас мінулых выбараў. Ось, чаму гэта можа адбыцца? Таму што якраз зноўку ж ёсць вось гэтыя самыя незалежныя СМІ, якія не з'яўляюцца дзяржаўнымі і, скажем так, не з'яўляюцца рупарамі дзяржавы і кіруючых уладу гэтай дзяржавы і не распаўсюджваюць, скажем так, праўладную прапаганду. Ось, якія больш аб'ектыўна глядзяць на рэчы,
Ось, і плюс-мінус дають нейкую аб'ектыўную інфармацыю пра тое, што адбываецца ў краіне. Ось, і гэта, канешне ж, правящай партыі незручна, таму яны крыху перапісалі гэты ж самы закон пра інагентаў, замянілі інагентаў на арганізацыі, якія знаходзяцца пад іншаземным уплывам, і ўсё гэта зноўку спрабуюць праштоўхваць. Пры тым, што зноўку ж гэта ўсё выклікае шматлікія абурэнні, а зноўку акцыі пратэсту, зноўку іх прыходзіцца разганяць за дапамогай грубай сілы. Ось, але вось гэтая кіруючая партыя, яе лідары не бачаць ніякіх іншых выйсцяў з сітуацыі, акрамя толькі як так. Таму што ніякіх іншых спосабаў менавіта ціснуць на незалежныя ЗМІ у іх няма. Таму што, па-першае, фінансуюцца яны непасрэдна з-за мяжы, і дзяржава, скажем так, фінансавага рычагу ціску на гэтай арганізацыі не мае, таму застаюцца толькі нейкія такія заканадаўчыя спосабы ціснуць, і вось гэты закон, па сутнасці, ён для таго і створаны, па сутнасці, каб кожную дзяржаву можна было, кожную недзяржаўную, неўрадовую арганізацыю можна было праверыць, быццам бы праверыць, і зразумела ж знайсці там што-небудзь, што не задаволіць. Наколькі складана гэта ўсё знайсці, увогуле не складана. Бо, па-першае, тое, што прадугледжвае гэты закон, гэта доступ да асабістых дадзеных працаўнікоў гэтых арганізацый, гэта ўжо ёсць парушэнне правоў чалавека. Ось, бо немагчыма на падставе таго, што арганізацыя фінансуецца папросту з-за мяжы, атрымліваць доступ да уласнай інфармацыі працаўнікоў. Гэта ўжо парушэнне правоў чалавека. Ось, таму і арганізацыі папросту не будуць рэгістравацца, калі закон будзе прыняты яшчэ, не будуць рэгістравацца ў гэтых рэестрах арганізацыяў, якія знаходзяцца пад уплывам іншаземным, і надаваць вось гэтыя дадзеныя яны таксама не будуць. Звісно, це звучить може якось конспіралагічно, але мені здається, що тут була рознарядка з Раші. Почнуться протести, а потім росіяни ведуть війська для порядку, якраз для буде маленька перемога. Плюс куча росіян в Грузії, там уже може, як і грузин, по кількості. Ну, я сумніваюся, що там будуть спробувати менавіта ось воєнним шляхом все це здобити. Ось. Таму што нават з таго ж самага Нагорнага Карабаху Расія свае войскі ўжо вывела, таму што, па-першае, няма сэнсу іх там захоўваць, і зараз там Азербайджан лічыць, што там перамога іхняя там, што яны даціснулі і перамаглі, хаця насамрэч даціснула і перамагла, можна сказаць, Украіна, таму што менавіта тут расійскія войскі несуць максімальныя страты. Ось, і каб гэтыя страты неяк папаўняць і аднаўляць, Расія вымушана з усіх куткоў, дзе яшчэ засталіся расійскія войскі, і іх адтуль выводзіць. Тое ж самае адбылося з Нагорным Карабахам. Літаральна ось на пачатку гэтага ці напрыканцы мінулага года, я ўжо нават і не памятаю непасрэдна па датах. Ось, таму датычна таго, што менавіта тое, што вайсковым нейкім ваенным чынам будзе там захоп улады ў Грузіі, насамрэч я сумняваюся, што таму што, нягледзячы на памеры непасрэдна самой Грузіі і, скажем так, геаграфічнае паложанне, досыць складана. Як у Казахстане войны займаюць і выйдуць перед войною, так для Грузії багата не патрэбна. Насамрэч, там больш за 50% насельніцтва жыве у Тбілісі. То ж 50% насельніцтва Грузіі жыве ў адным горадзе.
у сталіцы Грузіі, у Тбілісі. Таму па сутнасці там трэба штосьці з гэтым горадам будзе рабіць, але я не думаю, што гэта будзе складана. Дарэчы, а колькі там насельніцтва-то ў Грузіі? Так, що тут у нас показує? Ось тільки на 15-й год я бачу. Так там всього-то 5 мільйонів. Калі верить Википедии, по стані на 25 год там, ну, крыху меньше за 5 миллионов насельніцтва. Там такая полова Беларуси, скажем так. Ну, хотя, ну, мне здаецца, все ж таки будуць праштурхоўваць гэты закон і спрабаваць гэта ўсё упарадкаваць менавіта праз уласныя сілы, про тое, што каманда менавіта пачаць зноўку гэта ўсё прасоўваць пачала, ну, была, скажем так, каманда зражкі, гэта без пытанняў, таму што зараз актывізавалася Расія на палітычных такіх пляцоўках, дзе яна мае ўплыў у той же самай Еўропе і на захадзе, і ў тых жа Спалучаных Штатах, бо пачаліся там гэтыя канфлікты студэнтаў, ось антысеміцкія, ось дзе таксама там насралі ў головы яшчэ не сфармаваных маладых людзей тым, што улады дрэнныя і гэтак далей. Ось, бо, ну, колькі там чалавеку, калі яму там 18-19 гадоў трэба, каб абурыцца, бо просто паглядзець там якое-небудзь інтэрв'ю якога-небудзь прапуцінскага, нават не Такера Карлсона, каго-небудзь меншага шэрагу, які там кажа, што вось там амерыканскія ўлады ўсім брэшуць і насамрэч ўсё дрэнна, ось, і толькі грошы там аддаюць, а нічога не атрымліваем з гэтага, і нашыя падаткі і гэтак далей, і сцяна ў Тэхасе не пабудаваная, ось, і ўплываюць такім чынам на несфармаваныя розумы недалёкіх людзей. Там і так нельга сказаць, што там все американцы такие уже свядомыя і сачаць там за навінамі і там трымаюць руку на пульсе і ведаюць, што як адбываецца. Таму, а што датычна студэнтаў, так там яшчэ прасцей уплываць. Ось, таму все гэта, скажем так, з аднаго ланцужку. Гэта звенні аднаго ланцужку, і гэта спроба Расіі, скажем так, раскачаць палітычную сітуацыю. Бо і так не ўсё добра ў тых же самых Штатах, таму што там гэты дыпламатычны крызіс парламенцкі адбываецца. Тое ж самае адбываецца і ў Еўропе зараз, калі, ну, няма такіх рашучых лідараў, якія маглі б заяўляць пра тое, што мы робім так, таму што так правільна. Ну, ось адзінае выключэнне з гэтага ўсяго зараз гэта толькі, напэўна, Макрон, які там можа ледзьве не гатовы войскі ўводзіць летальна там сёння-заўтра, калі гэта спатрэбіцца. Дарэчы, з'явіліся навіны пра тое, што быццам бы там з нейкіх вытокаў НАТО заявіла, што яно разглядае ўдзел войскаў НАТО, калі пры ўмовах, што Беларусь будзе ўцягнута ў вайну беспасярэдня, ось, або з тэрыторыі Беларусі беларускія войскі зноўку нападуць на Кіеў там ці на Украіну на любым накірунку, або на страны Балтыі. Будзе атака з боку Расіі праз зноўку ж тую ж самую Беларусь, тады гэта ўжо чырвоная гэтая лінія, якую зноўку Расія можа перайсці дзеля таго, каб НАТО непасрэдна сваімі вайскамі у гэтай
канфлікт, як яны яго называюць, упісалася. Да, взагалі криза дэмакратыі, на жаль. Ну так, дэмакратыі зараз не ў фаворе, як кажуць, таму што неяк дэмакратычная сістэма прыняцця рашэнняў выглядае вельмі бюракратычнай і не адпавядае, скажем так, часе. Часе не ў плане таго, што там як там эпохі нейкай развіцця, а часе у тым, што на тэрыторыі кантыненту, ой, не кантыненту, як гэта, кантынент гэта не тое, частка свету. Ось, у Еўропе участкі свету, такім як Еўропа, адбываецца ваенны канфлікт. Ось, і ў гэты час, гэта якраз той час, пра які я кажу, і ў гэты час ось гэтыя бюракратычныя рашэнні, якія прадугледжвае дэмакратыя, яны зараз не вельмі актуальныя. Ну, військ НАТО тут не буде, це фантастика. Ну, НАТО, мабуть, і не буде, але певних країн НАТО, ось, я переконаний, все ж таки з'явиться. Невядома калі, але ёсць у мяне такое стойкае адчуванне, што Макрон все ж таки давядзе гэтую справу до конца, і войскі менавіта Францыі як мінімум з'явяцца. Так, яны там не будуць дзесьці там на перадавой, ось, але там нейкія там ремонтныя базы, лагістычныя базы, медычныя тыя ж самыя пункты разгарнуць. Францыя военные свае тут цалкам зможа на тэрыторыі Украіны. Нават тыя ж самыя батареі протипаветранай абароны. Ніхто не заважае там той же Францыі там взять сваю уласную батарею Пэтріэту, ці там што яны там выкарыстоўваюць, і паставіць іх там абараняць там якую-небудзь вобласць, напрыклад. Ну, увогуле нічога нерэальна. Гэта не прамое сутыкненне там з ворагам, гэта не трэба там штурмаваць пасадкі, сидзець у акопе і адбіваць штурм. Цалкам верагодна і не выключаю, што менавіта ўсё гэтым ключы гэта ўсё з'явіцца. Вони просто раздупсююцца. Щось не зусім зразумеў, там, напэўна, дзесьці апечатка. Кордон Беларусі хай ахраняць. Ну, ось так, тую ж мяжу з Беларусю ахоўваць. І зноўку ж, адтуль тады можна будзе пэўныя рэзервы прыбраць украінскіх менавіта сілаў. Я баюся, що це буде як у першій фінській війні. Експедиційний корпус англічан і французів так спішив на допомогу, що війна закінчилася. Ну, таму менавіта зараз пра гэта і кажуць, таму і зараз пра гэта Макрон і заяўляе, што вось бліжэйшым часам гэта ўсё мае пачаць адбывацца. Так, зараз я тут крыху яшчэ з чатам паспрабую, каб не адсяроджвацца і не чытаць там злева. Ось, каб я чытаў беспасярэдня з экрана. Оп. Все. Так, ну і павернемся да Грузіі. Ось, як бы то сумна там все гэта не выглядала, але сумна бачыць ад краіны, якая заяўляла, што вось яна там самая еўрапейская Еўропа і гэтак далей, а зараз адбываюцца вось такія падзеі, што кіруючая партыя выштаўхоўвае закон, які цалкам гэта ўсё можа перакрэсліць. І пры гэтым заяўлялі і Сполучаныя Штаты, і краіны Еўрапейскага звязу, нават там нейкія на ўзроўні Еўрапарламенту прымалі петыцыі ў бок Грузіі, што калі гэты закон будзе Грузіі прыняты, цалкам верагодна, што Грузію могуць пазбавіць
статуса кандыдата у краіны еўразвязу. Адбываецца гэта не так складана, як атрымаць гэты статус, а для гэтага дастаткова папроста большасці, то бишь просто парламенцкая большасць прадстаўнікоў галасуе за гэтае пытанне і краіна пазбаўляецца статусу. Пазбавіць статусу значна прасцей, чым надаць статус. Бо дзеля таго, каб надаць статус, трэба там шмат всялякіх штукаў вывучаць на адпаведнасці і так далей. Так, мы думаем, що вони Сакартвела, а оказалось Грузія. Ну, так, я ось думав зробити що-небудь на картинку, на заставку ось про Сакартвела і Грузію, але я вирішив там криху іншу тематику подобрати. Ось, але, ну, котик так само класний, мені подобається. Ось, картинка з котиком так само вельми пригожа. Так, Грузія, на жаль, не робила висновків з усіх подій, їм треба було максимум ставати незалежними від Рашки і розвивати армію. Ну, улічуючи там насельніцтво, насамрэч, то так, але знову ж не зрозуміло, що ну, країна у 2008 году стратила території. Ці там навіть раніше вона їх стратила, не пам'ятаю, але там у 2008 там так само були ніякі уварвання. Докладно не пам'ятаю, тому що ну, не історик. Але країна, яка воювала з Росією, причому це не так давно, не то, що там Першая сусветная, там фінская вайна, там фіны забылі, як воевать з Росією, там калі там гэта фінская вайна была, там у 1900 там якімсьці годзе. І зразумела, і калі б гэта яшчэ там з Грузіяй было тое ж самае, можна было б зразумець, што там так там штосьці забылі, не вывучылі урокі гісторыі і так далей, але вось он, 2008 год. 2008 год, што ў мяне было ў 2008 годзе, я не памятаю, што было ў мяне ў 2008 годзе, але я памятаю, што было ў 91 нават годзе, калі Савецкі звяз развальваўся. Я памятаю, што у жніўні гэтага года я апошні раз быў у Крыму. Вось, я памятаю гэтыя газеты, якія тады былі. Я памятаю гэтыя відэа з танкамі у Маскве. Гэты белы дом, які там, нават памятаю гэтую загаловак газеты, вось чорны дом, які калісьці быў і белым, калі там нейкія щось там гарэла ў іх у белым доме, і фотаздымак, што там ён пачарнеў, таму што падкапціўся. Я гэта ўсё памятаю, пры тым, што мне ўжо як бы гатоў пад сраку, а там мне было 7. Ось, а ў Грузіі гэта было ўвогуле ў 2008. 2008, гэта, ну, 16 гадоў. Гэта, ну, нават дзеці, якім было па 7, уявім, гэта яны 2000 года, ім зараз па 25, па 24. Ну, і як бы, як можна такое забыць? На тэрыторыі тваёй краіны ваенны канфлікт адбываўся, прычым вядома па віне якой краіны ён адбываўся і з ініцыятывы якой краіны, а ты просто ось така, ну ладно, ну, подумаеш, там Абхазію страцілі, ну а зараз незалежнасць страцім, і што? Ну, уласна, для майго розуму гэта вельмі дзіўна выглядае. Там перший конфлікт був ще в 90-х, там були українські добровольці. Якщо вам цікаво про ці події, то рекомендую вам книгу «Як козаки в Кавказі воювали». Автор Бобрович В. Ну, я, напевно, якое-небудь відео знайду про події про Абхазію, попросту, тому що, ну, цікаво. Мені просто ось цікаво. Як у свій час я глядел відео про Першую і Другую чеченські війни, як яно там що відбувалося. Мабуть, треба ж таки просвітлятися. Ось. І поглядіти ще відео про Абхазію і про напади на Грузію. Ось. Але, ну, повернемося до того, що все ж таки не так шмат часу пройшло, коли твоя країна у воєнному конфлікті з іншою країною, при тым, што агрэсарам якраз таки выступала іншая краіна, страціла свае тэрыторыі. При тым, што там Грузіі і так, ну, грубо кажучи, хуй да ніхуя. Ось, і там яшчэ 5 мільёнаў
насельніцтва дзесьці мусіць жыць, і тут яшчэ ад цябе такі кусок адгрызлі. Ну, як па мне, гэта як, ну, прыкладна, як і з Донбасам, які адгрызлі русакі у... Ой, русакі, забаняць мяне за гэтыя словы. Адгрызлі ва Ўкраіны тэрыторыі такія, ну, параўнальна з Украіны, так, нармальна там хапнулі. Калі там, не памятаю, да 27% тэрыторыі акупаваная зараз. Ну, гэта 27, гэта амаль што траціна, 1/3 часткі. Ну, і з насельніцтвам, і з тэрыторыямі, і улічваючы, што Украіна аграрная краіна ўсё ж такі. Ну, гэта пашні, умоўныя пашні. Ну, лічыце, што ось траціну пашней, ці, ну, папросту там тэрыторыі, якая прадугледжвалася пад пэўныя там аграрныя дзеі, зараз Украіна папросту страціла. Ось, што казаць пра Грузію, дзе там увогуле горы, ну, ось, і ось гэты кавалак Абхазіі страціць. Ну, і забыцца пра гэта, і зноўку ж пачынаць цягнуцца у гэты бок. Гэта, як мяне пытаюць, як там, чаму я, напрыклад, не жанаты да гэтага часу, бо мне там ужо амаль што 40 будзе хутка. Я кажу, що, ну, папросту я не лічу сябе дурным чалавекам у плане будаўніцтва адносінаў, бо некаторыя там схільныя да таго, каб павяртацца там да сваіх там былых і гэтак далей. Але ў свой час быў такі прыклад, я не памятаю адкуль, яго памятаю, адкуль яго ўзяў, або там з якога-небудзь стендапу, або так дзесьці прачытаў. То есть павяртацца да таго, што было, ну, там непасрэдна пра там сваіх былых жанчын, скажем так, гэта, бо у цябе была прычына, каб, скажем так, не быць зараз з гэтай жанчынай. Гэта як взяць стакан мачы, адхлебнуць з яго, сказаць, фу, бля, якая хуйня, і паставіць на падаконнік. І дзесьці праз пэўны перыяд, там, праз год, зноўку убачыць гэты стакан і вырашыць паспрабаваць, а мабыць, штосьці змянілася. Я вам кажу, там нічога не змянілася. Там як была мача ў гэтым стакане, так і не засталася. Гэта тое ж самае адбываецца з людзьмі. Ось, калі ты там з кімсьці размаўляеш, там будуеш адносіны, і штосьці там не атрымліваецца, то і ты вырашаеш, што, ну, як бы ўсё, гэта канец, і няма сэнсу гэта ўсё працягваць. Ну, які сэнс пра гэта ўсё ўзгадваць праз пэўную колькасць часу, там, праз паўгады, праз год, там, праз 2. Калі там ты ўжо прыняў рашэнне, што гэта не спрацуе, чаму ты вырашаеш, што гэта спрацуе зараз? Тое ж самае датычыцца пэўных палітычных дзеяў, калі вось у 2008 не атрымалася неяк, ну, там і немагчыма, каб атрымалася неяк дамовіцца з Расіяй наконт статусу Абхазіі, каб Абхазія засталася тэрыторыяй Грузіі. Ось, таму што яе папросту там ваенным шляхом захапілі, умоўна кажучы, пад пэўнымі там умовамі. Ну, няма сэнсу зараз дамагацца нейкіх паступак ад Расіі ў гэтым пляне і імкнуцца неяк да гэтага. Але шкада, што ўсё ж такі маюць уплыў менавіта вось гэтыя прарасійскія сілы. Ну, нягледзячы на тое, што шмат грузінскіх, напрыклад, добраахвотнікаў ёсць ва ўкраіне. Вельмі шмат. Там ледзьве не самае... Не ведаю, колькі вось расейцаў. Мабыць, расейцаў толькі што можа быць больш. Але менавіта грузінаў вельмі шмат. Бо я бачыў там цэлыя... Ну, прынамсі, вось калі я быў у другім інтэрнацыянальным легіёне, было там 45 грузінаў. І гэта была пераважная большасць ад колькасці падраздзялення на той момант. Ну, і іх не становіцца менш. Яны прыязджаюць новыя і новыя. Ну, і гэта кажа пра тое, што людзі свядомыя. Не то, што няма дзе паваяваць, і там няма дзе пару выпусціць на расейцаў. Яны з Грузіі вырашылі прыехаць ва ўкраіну. Увогуле не. Там свядомыя людзі. Ось, і тое, што зараз там адбываюцца менавіта пратэсты, што людзі выходзяць і выказваюць сваё незадавальненне, гэта таксама кажа пра тое, што грамадства
Вось, і это як ужо, скажем так, другая тэма, пра якую ў гэтым, скажем так, разрэзе хацелася сказаць, тое, што грамадства яно адчувае сваю адказнасць. Ось, тое, што грамадства мае ўплываць на тых людзей, якім яно даверыла кіраўніцтва сваёй дзяржавы. То бишь тое, што там за вас за гэтую партыю грузінская мара прагаласавалі ў свой час, і яна набрала там парламенцкую большасць, не означае, што все, гэта все, до наступных выбараў, все, жывіце як хаціце. Мы вас чапаць не будзем. Калі кіруючая партыя або там любая, скажем так, мабыць, і не кіруючая нават партыя, праштурхоўвае пэўныя законы, якія не адпавядаюць грамадскай цэласнасці, калі можна так сказаць, грамадскім ідэям і грамадскім ідэалам і жаданням развіцця грамадства менавіта гэтага, грамадства мусіць зноўку, забыўся беларускае слово, украінскае толькі, утручацісь у дзейнасць дзяржавы, умешвацца, як па-беларуска будзе, не памятаю. Калі хто-небудзь з беларусаў глядзіць, згадайце мне, як будзе умешвацца. Бо я памятаю толькі украінскі варыянт. Тут украінізацыя ідзе поўным ходам. Мае пачынаць зноўку ўплываць на гэтыя рашэнні. І тое, пра што, напрыклад, казаў не памятаю, калі на гэтым тыдні былі эфіры на той жа Ісландыі, і пан Петроў казаў, што там пайсці там прагаласаваць, гэта не заканчэнне палітычнай дзейнасці для выбаршчыкаў. Бо калі штосьці не так, гэта зноўку ж з'яўляецца праблемай выбаршчыкаў. Бо выбаршчыкі маюць уплываць на тых, каго яны абралі. І калі тых, каго яны абралі, робяць штосьці неадпаведнае тым, што ад іх чакаюць выбаршчыкі маюць пра гэта сказаць. І сказаць не электронным лістом, бо гэта звычайна не дзейсная справа, а сказаць праз, умоўна кажучы, непасрэдна сказаць, з рота ў вушы, прыйсці да адміністрацыі і там пра гэта сказаць і заявіць пра тое, што ты там Клічко підар, і ты робіш не так, як трэба. І давай-ка грошы не на брусчатку на Васильевскай, а давай-ка грошы на ЗСУ. І тады гэта будзе працаваць. Тое ж самае зараз адбываецца ў Грузіі, калі свядомае насельніцтва, свядомае грамадства разумее, што тыя людзі, за каго яны прагаласавалі ў свой час, зараз іх ідзеі не адпавядаюць тым ідэалам, ідэям і накірункам, пра якія яны распавядалі, калі была там выбарчая кампанія. І сваімі пратэстамі яны зараз зноўку ж нагадваюць пра тое, што вы не туды зноўку хочаце нас завесці. І гэта іхняя адпавядальнасць. Таму прыемна бачыць, што ўсё ж такі грамадства гэта не ёсць дзяржава. Бо на прыкладзе Беларусі 2020, скажем так, нельга было гэтага сказаць. Там не было вось гэтай ідэі. Ніхто не выходзіў на вуліцы сказаць Лукашэнку, каб ён сыходзіў, таму што ён цягне нас у Расію. Не было такіх. Я нават бачыў, хадзілі з расійскімі сцягамі, хадзілі на гэтых нядзельных шэсцях. Не выключна, што гэта былі нейкія там правакатары ці гэтак далей, але факт у тым, што ніхто не звяртаў на гэта ўвагі, што хадзілі людзі з расійскімі сцягамі. І ў Беларусі, напрыклад, не было гэтага такога свядомага грамадства, якое хацела выказаць сваё незадавальненне ўлады не таму, што ўлада ўжо, умоўна кажучы, і адкрыта і пряма кажучы, ўжо заебала сваёй прысутнасцю у адной асобе. Не было заяваў пра накірунак працы гэтага кіраўніцтва, пра тое, што гэта кіраўніцтва вядзе краіну не ў ты накірунак, куды хацелася б грамадству, каб гэтае кіраўніцтва яе вяло.
Бо, скажем, калі б Лукашенко там дзесьці там у нулевых годах пачаў там штосьці там пра еўрапейскія рэформы, напрыклад, рабіць, і Беларусь там атрымала статус краіны кандыдата, і рэформы у накірунку таго, каб атрымаць статус не кандыдата ўжо, а краіны еўрапейскага звязу, і пачаў бы ён там штосьці змяняць. Перакананы б не было б вось гэтых 2020, не было б. Все было б інакш. Але зразумела, што гісторыя не мае, як гэта, забыўся, як гэта будзе па-беларуску зноў, саслагательнае накланенне, карацей кажучы. Гісторыя яго не мае. Таму все адбылося так, як адбылося. Так, давайте каментароў там крыху панасыпалі. Так, Грузія добра зарабляе на турыстах з Расіі. Ну, зноўку ж, Грузія ж не толькі турыстычным бізнесам зарабляе. Так, гэта пэўны адсотак, але я не думаю, што гэта там нейкая такая большасць. І я перакананы, калі не стане там расійскіх турыстаў, там з'явяцца іншыя турысты. Таму што не выключна, што іншыя турысты не едуць у Грузію, таму што там ёсць расійскія турысты. Я ввогуле вось гэта не выключаю. Таму як бы адсутнасць расійскіх турыстаў я не лічу, што будзе праблемай для Грузіі. Після 2008-го практично через рік вже орки їздили на відпочинок в Грузію, війни як і не було. Ну, то так. Така ось громадська пам'ять. Саакашвілі зробив велику помилку в 2008-му. Він недооцінив Рашку і переоцінив Захід. І не строїв армії. Ну, не ведаю, насамрэч, не могу дакладна сказаць, бо не ведаю, як там датычна арміі, што адбывалася ў Грузіі. Але не выключна, чтоб калі займаўся Саакашвілі той жа арміяй, зараз бы гэта, скажем так, правячая партыя не стала б там ваеннай хунтай, напрыклад. Папросту пабудаваўшы ўладу, апіраешся вось на сілавы блок, военный блок у прыватнасці. Бачила в TikTok відеоінструкцію, як виходити на протести. Про маски, будівельні та окуляри, щоб зберегти очі та дихання від газу. Так, насамрэч, было такое. Я вам распавяду, напрыклад, тое, што казалі, што вось там беларускае грамадства было не гатовае, таму 2020 і так далей. Было все гатовае. Я вось жыў побач, са мной быў будаўнічы гіпермаркет. Ось я вам хочу сказаць, на другі дзень там ужо не было касак. Не было касак і не было рэспіратараў, не такіх звычайных, а такіх на ўвесь твар, якія. Там са шклом на акулярах і з гэтымі. Амаль што як супрацьгазы такіх вось рэспіратараў ужо на той момант, на трэці дзень не было. І калі я потым там таксаваў нейкі матацыкліста падвозіў, ён казаў, што ён хацеў набыць сабе гэту, ну, чэрапаха называецца, на спіну такая штука абарончая для хребта, пластикавая, горб такі, калі бачылі у матацыклістаў, там абараняць спіну падчас там падзення. Ось, і дзесьці, кажа, вось у 10-х числах жніўня хацеў сабе набыць такі. Ось, усе матацыклетныя магазины, крамы Мінска аб'ехаў і нідзе не знайшоў, таму што іх просто не было. Гэтак же сама, як матаботы, вось гэтыя пластикавыя такія боты матацыклетныя, таксама іх все разабралі. Насельніцтва ўжо было гатовае, яно ўжо скупіла, затарылася усім, чым можна, і чакала, па сутнасці, сігналу. Але сігналу не дачакалася. Ось, таму ось так. Звісно, з політикам треба нагадувати, а то вони люблять забуватися. Ну, так, про то я кажу, што самае прасцей за ўсё гэта сказаць, што я прагаласаваў, ён там хай вырашае, ну, а калі не, ну, тады наступны раз прагаласую за іншага. А наступны раз іншага можа ўжо і не быць.
Ось, і знову ж повертаючись до самого яскравого прикладу, Білорусь 2015, 2015 года вибори. Ось, вогуле безальтернативні. Безальтернативні, тому що усі кандидати, окрім Лукашенка, яны штучні були. Ось, і по сутності те ж саме може відбутися і у вас, коли ви будете. Ось, коли там зараз, наприклад, там, не во фліті, як Кличко і так далі. На наступні вибори мера Києва може балотуватися там який-небудь Кличко, умовно, ну, умовно кажучи, Кличко, Порошенко там, і хто-небудь, і Гончаренко, наприклад, ось. І де тут буде вибор? Не буде вибору ніякого. Менавіта таму ось трэба дзейнічаць менавіта для того, каб вось нават у той жа медыйнай сферы з'яўлялася інфармацыя пра тое, што дзейнасць тых ці іншых палітыкаў не задавальняе насельніцтва, не задавальняе грамадства, не задавальняе выбаршчыкаў. Так, а пан Іван в чат Ісландыі не заходзіць. Чаму? Я там захожу, час ад часу щось пишу, але не карыстаюся я там популярнасцю. Так. Звісно, маємо те, що маємо. Таких, як Карась, в Білорусі не було. Так, тут цілком згодний, і зараз я гэта розумію, що нам попросту необхідні такі ось люди, як Карась. Ось не кажу, що я там хочу стати карасем номер 2 для білорусів, я навряд чи стану коли-небудь настільки впливовим у плані інформаційним, але принаймні у фізичному плані, коли ви поглядите на задній план, там у мене за плечами зараз, ось там, ось, принаймні фізично стати карасем вельми хотілося. Ну, і якби готуємося до гэтага. Так, по криху. Я маю на увазі активних, які могли підняти руку на мента. Насамрэч там білі ментов шмат, але ось гэта апозіцыйная... Ой, гэта... Ай. Карацей, лідары, якіх мы абралі лідарамі, нас подвели, скажем так, і повели нас не ў той бок, і казаць пра штосьці іншае ўжо зараз не мае ніякага сэнсу. Дарэчы, як вы ставіцеся до мотоциклів? У мяне няма мотоцикла, але мой брат у Беларусі набыў сабе мотоцикл. З чым я яго павітаў, скінуўшы яму фотку фаршу. Казаў, што вось табе твоя фотка праз некаторы час. Ось, мабыць, ён да гэтага часу яшчэ ёсць, там зараз ён там відэа нейкае мне скідаў пра тое, як ён там на мотоцикле з дзяўчынай са сваёй, як казалось, жонка у яго ўжо новая, катаецца, але, ну, я пазбегнуць фаршу у гэтым выпадку, я лічу, што будзе вельмі складана. Так, чого в Києві всі так накинулися на Кличка? Добре, що хоч не Льоня Космос. Ну, я не ведаю, хто такий Льоня Космос. Я ведаю тільки, хто Кличко. І улічуючи стан метро, по-перше, ну, і хай я на метро там я не їжджу, ось там некалькі разоў толькі я там карыстаўся метро, але тое, що там сінюю галіну там амаль што напалову закрылі, і там з чырвонай галіной таксама ёсць пытанні. Ось, гэта па-першае. І масты. Паўдзенны мост закрыт цалкам, там толькі па спецпрапусках або па ваенным квітку. Я час ад часу там, калі спяшаюся, і мне там по дарозе прям вось праз паўдзенны мост. Я там праязджаю праз паўдзенны мост па копіі ваеннага квітка. Але вельмі рэдка гэта все адбываецца. Ну і іншыя масты таксама, якія... Перш, адзін там мост, які недабудаваны, гэты мост на Траешчыну, які там абяцаў Клічко ўжо хер поймі колькі. Ось, мост метро ўвогуле абмежаны, ці Патона, мост Патона абмежаны, там по 2 паласы, бо калі адкрыць, там все просто, там ён не вытрымае, перад аварыйным ці ў аварыйным стане знаходзіцца.
Ось, застаецца там толькі па сутнасці там два мосты. Это паўночны і мост метро. І то там на мосту метро там такія дыры, що просто я часам там здзіўляюся, що там не стаяць пастаянна на абочыне машыны, якія ў гэтай ямы патрапляюць, і там, бо там на хуткасці на такой можна патрапіць у гэтую яму, і там реально там з калесо глыбінёй і па памерах там. Это все жах. Яго самі выбіралі кіяне, а краще бы був Притула. Ну, не ведаю наконт Притулы, а тое, што выбіралі, ну, Парашэнку таксама ў свой час выбіралі, і Януковіча ў свой час выбіралі, і Ющенка ў свой час выбіралі. Ну, шмат усіх прэзідэнтаў у ўкраіне ў свой час выбіралі. Таму, зноўку ж, пытанне да выбаршчыкаў. І да таго, як яны дзейнічаюць у сувязі з тым, як іх абранцы дзейнічаюць. Напрыклад, Януковіча знеслі. Ось, тому що не сподобалося тое, яким чином ён здійсняв політику. Так, я і Нікієнка в Житомирі часто виходять на протести. Цього року вирішали, що гроші, які мали пустити на фонтани, віддадуть ЗСУ. Ну так, щось там з фонтанами я чув эту движуху. Не факт, що мене це дотичилось Житомира, але ось і ідею замість фонтану гроші на ЗСУ я докладно пам'ятаю. Тепер треба контролювати, щоб точно віддали. Льоня Космос, це мер Києва був такий. Ну, мабуть, я не відсочував насамрэч мерів Києва. Я навіть мерів Мінська не пам'ятаю ні одного. Ну, і в Мінську вони не обираються, вони і призначаються. Так, мене в Києві бісило те, що маршрутки грошима треба платити, а в нас давно банківськими картками, карт-кодами чи транспортними картками. Ну, ні, маршрутками я так само в Києві рідко користаюся. Ось, але... Ні, мабуть, можна. Там, ну, принаймні, ось в Білорусі у автобусах нават у метро можна было попросту карткай заплаціць за праезд. І ў аўтобусах таксама зрабілі так, што можна было карткай заплаціць за праезд. Так там не стаялі гэтыя турнікеты, як там у Маскве, напрыклад, зрабілі. А стаялі просто такія штукі, дзе можна было прыкладаць або праездную картку, або картку, якой можна, ну, банкаўскую, каб заплаціць за праезд. Ось тому, як тут у Києві відбувається, насамрэч, не езжу маршрутками. Ось, бо мне, ну, не скажу, що там значно выгоднее, але по часі значно выгоднее поехать попросту на машине. Так там заправить и ездить. Там, улічваючи, колькі я езжу, что не езжу. Ось, там на пошту поехать, калі щось там тяжкое завести, отправить, и щось тяжкое забрать. Адзінае, ці там по справах у ДМС, напрыклад, з'ездзіць і так далей. Ось, таму мне прасцей на машине поехать, чым на маршрутке. Притым, што у меня тут хуткасны трамвай побач ёсць, а лічуючы, што у мяне ёсць УБД, калі не памыляюся, я ўвогуле там бесплатно могу ездзіць, ці штосьці такое. Маршруткі це гідота счета. Ну, напэўна, у вас тут маршруткі, я гляджу, людзей такія, як пазікі, гэта Богданы. В Беларусі маршруткі гэта ўвогуле спринтары і газелі. То есть таких ось менавіта мікрааўтобусаў па памерах, ну, таких квадратных, як аўтобусы, у Беларусі, напрыклад, ну, няма. Ось там звычайныя мікрааўтобусы, такія ось, як там спринтары, газелі і так далей. Яны выконваюць ролю маршрутак. У нас есть класныя маршруткі, Volvo вялікія, ну, напэўна. Я кажу, я як не карыстаюся грамадскім транспартам, тому я далёкі ад гэтай тэмы. Адзінае, што закрытае метро, яно ўплывае, таму што нават калі ты едзеш на той жа машыне і па тым жа Галасеевскім праспекце, ось, або ты там з кальцавой, з акружной дарогі, табе трэба там
бок Васильковай вуліцы. Складана ўсё, калі там усё ў пробках. Ось, от так. Але є і катафалки, залежить від перевізника. Я в Харкові тільки на метро ганяв, воно там супер зручне, ну як для мене. Ну, я по Харкову так само їздив машиною більше. Ось, але, ну, Харків, мабуть, не такий вже великий, хоча другий по мірах город, бо там, ну, принаймні, Харків не поділяє река, як Київ, де тобі, каб потрапити з одного берега на другий, треба там шукати, праз який мост поїхати, і не факт, що цей мост функціонує. Там все ж таки в гэтым плане попростей, ось все ж таки все дороги такі, більш-менш. Я в Харькове на трамвайчике ездила. Ну, зараз почнем. Кто где, на чем. Я один раз в Киеве на фуникулер ездил. Ну, здесь в 10-м году, здається, коли я был в Киеве. Так, что еще хотелось сказать? В принципе, и все. Все, что я хотел сказать, я сказал. Зараз тоді такое невеличкое, як його, стандартная прапанова. Ось, калі там ёсць нейкія тэмы і ці нейкія іншыя такія пытанні, у вас ёсць магчымасць іх зараз задаць, пакуль я тут буду кароткую прамову рабіць. Ось, таму давайте, чакаю на пытанні, тэмы, абмеркаванні і так далей, пакуль я тут нагадую вам, што падтрымаць мяне бескаштоўна, як вы бачыце по гэтым бегущем радку, можна, падпісаўшыся, па-першае, на канал, поставить падабайку под гэтым відэа, і калі яно выйдзе ўжо як відэа, а не як трансляцыя, напісаць там каментар з 7 словаў, каб алгарытмы Ютуба з большым імкненнем прасоўвалі гэтае відэа, калі вы лічыце, што ў гэтым відэа сапраўды ёсць інфармацыя, якая вельмі важная, якую трэба пашыраць і так далей. У любым выпадку я лічу, што любую інфармацыю на беларускай мове трэба пашыраць, папросту, каб было больш любой іншай мовы, акрамя расійскай. Ось. Таксама, калі вы хочаце падтрымаць матэрыяльна, можете падтрымаць мне праз вось гэту картку, якую вы бачыце на экране, гэта украінская картка. Ось, калі вы за мяжой, у вас няма магчымасці скінуць на беларускую, на украінскую картку, але падтрымаць вы хочаце, прям все у вас там свербіце, вы хочаце падтрымаць. Вось мой тэлеграм. Тэлеграм, напишите мне туды, мы там разберемся, ёсць там іншыя варыянты. Як падтрымаць? Ну, і зноў ж бескаштоўная падтрымка, гэта там папросту зарэпосціць, гэта ўсё прасоўваць у чатах, там якіх вы прысутнічаеце, калі вы лічыце, што гэта варта таго, каб пра гэта дазнаваліся людзі. Бо зноўку ж ніхто, акрамя вас, пашыраць гэта, ну, не будзе здольны. Я там все, што ад мяне залежыць, я раблю. Калі вы лічыце, што я чагосьці не раблю з таго, што я мог бы рабіць, напишите мне про гэта. Можете у каментары, у чаце, або вось у гэты ж самы тэлеграм напісаць. В прынцыпе, я ўсё прыму да разгляду. Так, треба рекламувати в Тимура, щоб люди приходили. Так вони знають, але дуже не йдуть. Ну, тут я згодний, тому що люди не йдуть, тому що не хочуть. Ось нема у їх цікавості, їм гэта не цікаво. Бо є люди, бо навіть ось я ось вчора мені було сумно, я почав там шукати статистики, всілякі глядіти. Бо просто ось з'являються постійно нейкі глядачі. За апошні 28 дзён была статистика про те, що нових глядачів не з'являється. З тих, які б ставали постійними глядачами. І не тільки там про активність у тим же чаті і так далі. Попросту не з'являється. Все.
я, скажем так, пошираю свої ефіри у 3 чи 4 чати, в яких я знаходжуся. Переважно гэта українські чати, ну, зрозуміло. Ось. Але ну, не факт, што адтуль хтосьці прыходзіць па гэтых спасылках, бо не ўсім гэта цікава, не ўсім цікава чуць беларускую мову нават ва ўкраіне, бо як бы сваёй украінскай дастаткова. Ну, я не ведаю насамрэч падставу. Таму каб вось не было як вось сёння, скажем так, бо сёння па сутнасці два чалавекі ствараюць актыўнасць у чаце. Ось, і за што ім, канешне, безмежная падзяка, бо без іх было б увогуле сумна. Я б тут гадзіну б сам з сабой размаўляў і распавядаў бы там тое, што хацеў, літаральна размова была б з экрана. Звісно, можа, вам часцейше трэба эфіры. Ну, калі рабіць часцей, то тут папросту трэба больш, скажем так, больш навінаў. Больш навінаў, а не заўсёды іх ёсць толькі. Ось, калі б былі пэўныя тэмы, скажем так, і былі запыты на пэўныя тэмы, можна было б рабіць часцей. Але зараз я не бачу, бо калі памятаеце, я прапаноўваў тэму нават з беларускім чытаннем, так званым, чытаць нейкія беларускія творы, вершаваныя або прозу, ось папросту там сярод тыдня, там 2-3 разы на тыдзень, там па 10, 30, 40 хвілінаў, і гэта нават не знайшло падтрымкі, бо ніхто не напісаў каментары ў падтрымку гэтай ідэі. Ось, відэа выпускати тэматычны экстрэнік. У мяне выходзіць відэа на Ютубе, у мяне выходзіць відэа, дзе, па-першае, я раблю нарезкі з эфіру, ну, але, напрыклад, з гэтага эфіру я не ведаю, што тут можна нарезаць, бо тут все такое. Все вельмі змястоўнае і вельмі шмат трэба вырезаць. Ось. Ну і сэнсу ў гэтым асабліва няма. Ось, або калі што-небудзь адбываецца, я там штосьці таксама пошчу. Той же Telegram заўсёды штосьці з'яўляецца, на тым же TikTok штосьці з'яўляецца, і ў Інстаграме я заўсёды там штосьці, ва ўсіх сацыяльных сетках, дзе ёсць, заўсёды на тыдзень штосьці адбываецца. Ось, таму пашыраць, зноўку ж, прырост каналу, ён зараз адмоўны. Нягледзячы на тое, што, скажем так, актыўных гледачоў, тых, хто прыходзіць непасрэдна на эфіры, становіцца больш. Ну, зараз, напрыклад, там 4 чалавекі глядзяць. Зараз, да 7 даходзіць час ад часу колькасць адначасовых праглядаў. Ось, але я, напрыклад, я ўжо не бачу, якім чынам я магу ўплываць на тое, каб збольшваць гледачоў. Клікбейціць назвы, такое. Бо людзі зайдуць, там паглядзяць, што тут, пачуюць там 1-2 сказы і зразумеюць, што гэта ўвогуле не тое, на што яны забайціліся праз гэтыя клікбейтныя назвы, і гэта іх не ўтрымае, калі, скажем так, іх не цікавіць тое, пра што вядзецца гаворка. Ось, таму пашыраць трэба менавіта ось там, дзе вы лічыце, што гэта знойдзе, што гэта адгукнецца. То бишь сярод сваіх знаёмых там з падобнымі да вашых поглядаў. Якім гэта будзе цікава і якія змогуць там гэта ўсё таксама падтрымліваць. Так што вы думаеце, расіяне підуць на Харків, ці це проста інфармацыйная атака? Наконт Харькова, там можа быць і інфармацыйная атака, а можа быць і могуць быць і такія правакацыйныя дзеі. Напрыклад, як там імітацыя нейкага наступу дзеля таго, каб папросту адцягваць увагу, адцягваць сродкі, адцягваць сілы і адцягваць тую ж самую зброю.
Ось під зброєю я уявляю, по-перше, там і артилерію ту ж саму оттягивать, и танковые некие подразделения оттягивать, и пехотные подразделения оттягивать, и супрацьпаветряные подразделения оттягивать. І зрозуміло, що коли ти з нейкага накірунку гэта ўсё будзеш перакідваць на іншы накірунак, то рвацца будзе там, дзе тонка, як кажуць. Таму не выключана, што гэта вось так і будзе адбывацца. Ну, прынамсі, гэта моя думка. Будзе як Тимура будзе в теневом бане. Ну, я не выключаў, што я ў теневом бане, пры тым, што моя дзейнасць не задавальняе некаторых беларускіх гэтых апозіцыянераў, таму што мне нават відэа з тыктоку выдалілі. Відэа з тыктоку выдалілі з 1000 праглядаў. Ось, таму такое. Ще пытанне да вас, наскільки була хороша підготовка в армії Білорусі, коли ви служили? Там не було ніякої підрихтовки. Ми стріляли за допомогою алюмінієвої дошки, як ви розуміли. Тут, наприклад, коли я тут уже воював, ми воювали за допомогою планшету. Планшету, електронного планшету. Не алюмінієвого планшета, а електронного планшету з програмним забезпеченням, яке дозволяло проводити певні розрахунки. Коли я служив у белорусской армии, это все отбывалось за допомогой алюминиевой линейки с кутамером и алюминиевой дошки. Тому и я не меркую, что ніяк занадто далеко наперед нанотехнології в Беларусі просунулися за гэты час. Мені не приходять сповіщення, я просто помню про час. Ну, у мене завсёды я не як Тимур там за годину выставляю відео, я выставляю за сотні. Як мінімум за сотні я выставляю эфир. То есть у суботу, 10 у день я уже ведаю, про что я буду казать, и я роблю там картинку и выставляю эфир. Тому якби тут дознацца складана. Про то, что там приходить и не приходить гэтыя апавяшчэнні, мне, напрыклад, таксама, пры тым, што я адпісаны ад апавяшчэнняў, напрыклад, ад той жа Ісландыі, там хтосьці мне даруе пастаянна гэтае спонсорства. Ось, і мне прыходзіць сповещенні з Ісландыі, напрыклад, пра эфіры для спонсораў. Не, то, мабыць, гэта там, што спонсоры. Ось, а звычайна я нават не ставлю гэтых апавяшчэнняў, таму што я і так памятаю, калі там што адбываецца. Ну, і я досыць часта, скажем так, аднаўляю гэтую старонку Ютубу, і там папросту, калі ёсць эфір сярод тых каналаў, дзе я падпісаны, там яны папросту мне выскакваюць у рэкамендацыі. Ось, таму зноўку ж, павяртаючыся да усіх без выключэння гледачоў, якія глядяць. Зараз я адкажу пра Ісландыю. Ось, ад вас залежыць, наколькі хутка будзе пашырацца, па-першае, гэты канал, наколькі будзе ён прырастаць, бо зараз прырост, скажем так, адмоўны, але нават з тым жа самым, напрыклад, калі браць таго ж Тимура, у яго там 5200 подписчикаў, але пры гэтым не менш за 100 гледачоў падчас эфіру яго набегае. Ось, нават калі мне менш за 1000 падзяліць нават на 5, у мяне павінна быць каля 20, умоўна кажучы, каля 20, але за апошні месяц 11 адначасовых праглядаў гэта быў максімум. Ось, я не ведаю, з чым гэта павязана, не могу сказаць, што там нейкі дрэнны у мяне контент, ці нейкая дрэнная аналітыка, ці нецікавыя тэмы. Ось, нецікава, напэўна, гэта папросту гледачу. Ось, а шукаць менавіта свайго гледача, каму гэта цікава, я ўжо не ведаю, якім чынам. Рэкляму набываць у Ютубе, я не зарабляю яшчэ на гэтую рэкламу, каб яе набываць. Ось, таму пашырэнне, скажем так, як гэта?
поширення не контенту, а поширення каналу, поширення серед підписчиків каналу, воно лежить на підписчиках. Ось, бо я роблю все, що я можу. Я там і до Тимура заходжу, і Тимур мене там рекламує. Ось час від часу каже принаймні про канал, але при цьому якби не збільшується. Так, ось зараз два чоловіки, які є принаймні в чаті, вони з каналу Тимура прийшли. Ось, які плюс. Ось, але у остатнім, не відчуваю ніякого такого бусту. Менавіта до того ж, ще зараз там літо почалося, і менше і менше це все буде викликати цікавість. Напевно, треба переходити на ефіри у будні дні. Ось, коли люди ще там, принаймні, якою-ніякою працею займаються, і після праці там можуть посидіти, повтикати у ютубчика, а не як там, наприклад, сьогодні там на дворі вогулі видатне. І під шашличок ютубчик навряд чи хтось буде глядіти. А потім переглядати у записі, так само маловероятно, що хтось буде. Тому ось так. І навіть по коментарях, ось, наприклад, коли там хтось у неділю не глядить, а потім переглядає, знову ж там жадаючих писати коментарі, задавати ніякі питання в коментарі просто нема. Тому, скажімо так, гэту справу довіряю цілком вам. Ось ви можете, ведаючи, там, що людей цікавить ті чи інші теми, ось, що їх може цікавити, про що я кажу, про що я розповідаю, то, яким чином я це розповідаю, тому що не по-російську, принаймні. Ось, поширайте серед знайомих, пишіть знайомим, там, у ніяких чатах інших, де мені нема. Ось, поширайте. Як вам команда Chicago Blackhawks? У свой час команда Chicago Blackhawks переиграла мою любимую команду Philadelphia Flyers у 6-й гульні, здається, і там такий дикий гол був у овертаймі. Патрик Кейн забив, я пам'ятаю, там така дурна шайба. Ось, і могла тоді Філадельфія виграти Кубок Стенлі, але не виграла. Ось, тому это все, что я могу сказать про команду Chicago Blackhawks. Я болею за Филадельфию. У хоккея, принаймні. У національній хоккейній лізі. У Національной баскетбольной ассоциации я уболеваю за Сан-Антонио Спёрс. А у бейсбольной лизе за Детройт Тайгерс. Всі американські ліги я називав. У НФЛ, напевно, зараз я ні за кого. Я хочу там супроть кого-небудь. Супроть Махомсов, там які-небудь і так далі. Ось. В мене немає, на жаль, знайомих, але я переконаний, є. Знайомі, чати, завсюди є, де зробити репост. Ось, до того ж, коли ви там бідаєте, до речі, ось там, коли у вас є знайомі депутати, тут Тимур мені сказав, що треба до депутатів звертатися, що вирішалася ситуація з статусом моїм в Україні, і в огулі ніяк законодавче щось змінялося з скажем так, ставленням до белорусских добраахвотнікаў. Калі у вас ёсць знаёмыя дэпутаты, пакажыце ім гэтае відэа, скажыце, што вось на гэты тэлеграм яны могуць мне напісаць, я з задавальненнем з імі паразмаўляю на тэму правоў і магчымасцяў беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне пасля заканчэння іхняга кантракту. Ось, таму ось так. Ігровыя стрімы я рабіць, прынамсі, не планую пакуль што. І ввогуле не планую. Вечна. Тут я іграю ўжо так. Амаль што не іграю так. Час, скажем так, забіць. Це бажано, щоб наші великі канали це підняли, але вони, на жаль, цього не роблять.
Росіяни зараз під українські гроші готові ігрові канали роблять, їм нічого це не стоїть. Ну, до великих каналів, наприклад, я в свій час, я з Тимуром про це казав, пропонував я ось ті ж самі плюшки, які там розігрували у Тимура, пропонувати Ісландії, але там мені відмовили, умовно кажучи. Ось писав я пану Петрову, але там все ніяк загубилося. Написав я так само пану Іванову у Інстаграм, але там так само відказував я не написав. Пану Скрипіну я так само писав, пан Скрипін мені так само відмовив. Ось там є свої, скажімо так, причини, тому я не вельми і розлічував на підтримку з того боку. Але при гэтым я все одно удячний пану Скрипіну, тому що дякуючи ягоним діям я ввогуле змог у свій час виїхати з Білорусі. Тому ніяких претензій до пана Скрипіна не маю. Тут куча чуваків раніше була, но почула паспортів, які слова не могли зв'язати, і слова не могли зв'язати по-українськи. Ну, мабуть, шмат білорусів, які по-білоруську слова не можуть зв'язати. Тому не виключаю, що і українці некоторі так само по-українську не можуть слова зв'язати. Знову ж, коли є у вас некі знайомі серед тих же блогерів, не обов'язково там Ісландія, там Стерненко, що там телебачення Торонто і так далі, я готовий супрацовничати і з менш, скажімо так, впливовими людьми, просто по-перше, і саморекламуватися, і знову ж і підіймати питання, які дотичні для білорусів, актуальні для білорусів, для доброахвотників білорусів, тому що доброахвотники білоруси є і нікуди вони не зникнуть. Блін, а люди, які зі зброєю захищали країну, не можуть дати паспорти. Ну, знову ж, я, до речі, поглядів, я робив репост про заяву Зеленського про закон про множне громадянство. Це було у студені. Це январь. У студені були ці заяви, і ось уже травень. Это студень, лютый, соковик, красовик, травень. 5 месяцев. 5 месяцев прошло, а нічого не змінилося. Ось. І вже майже що 8 місяців, плюс 2 дні буде 8 місяців, як прийняли у мене документи на статус утікача, і знову ж поки ніякої інформації оттуль нема. Андрій Павленко каже, що мало це непогано. Головне, що це твоя аудиторія. Ну, як я кажу, тут у мене аудиторія 3 коллеги, умовно кажучи. Ось і вся моя аудиторія. Ось тому таке. Хотілося б, звісно, побольше, але, як кажуть, маємо, що маємо. Ось, тому я ще раз нагадаю, що поширення і розвиття каналу у плані кількісного, оно вже більше зараз залежить від вас. Тому що я так роблю регулярні ефіри, можу робити їх ще більш регулярні. Ось, було б тільки для кого. Поки що я не бачу таких ось зрухів, що ось раптовно треба робити ефіри частей, бо за один ефір попросту не вкладаюся. Ось, нема такого поки що відчування. Робити виключно розмовний, мабуть, спробувати робити там серед тижня некий розмовний ефір, де просто там відказувати на питання, мабуть, я такое і зроблю. До речі, напишіть, коли вам було б такое цікаво, у коментарі. Не зараз ось у чаті трансляції, а потім у коментарі. Просто розмовний ефір, де ніяких новин би не обмірковувалося, крім тих, які запропонують глядачі. Так, його більш за все не буде, бо він порушає Конституцію. Там
куча нюансів. Я про закон. Так, ну, добре, так, тут тільки 20 хвилин, на 20 хвилинок це, скажімо так, розвітальне слово розтягнули. Дякую ще раз усім, хто долучився до трансляції. Ну, Дар'я Кі, я ж з 2 аккаунтів вже там створює активність в чаті. Дякую за те, що потратили гэты 1,5 гадзіны цудоўнага надвор'я на то, каб паўтыкаць у ютубчык і тут штосьці паабмяркоўваць. Дуже вам за гэта ўдзячны. Зноўку ж ставце ўпадабайкі, пашырайце, рэпосціце і гэтак далей. Падтрымлівайце ўсё не расійскамоўнае. І пашырайце ўсё не расійскамоўнае. І неважна, гэта беларускамоўнае, украінамоўнае або нават англамоўнае. Дзякую яшчэ раз. Слава Украіне і жыве Беларусь!